Вітаю вас, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. У студыі Еўрарадыё па-ранейшаму Марыся Ваітовіч. Беларускія ўлады пачалі ануляваць пашпарты былых палітвязняў, якія пасля вызвалення дэпартавалі з краіны. Людзі даведваюцца пра гэта выпадкова, напрыклад, правяраючы статус дакумента на сайце МУС. Пакуль не зразумела, якія наступствы гэта будзе мець, але ўжо цяпер гавораць пра магчымыя праблемы з перамяшчэннем, легалізацыяй і базавымі правамі. На гэтым фоне працягваецца і іншыя спрэчныя працэсы рэлігійнай сферы, напрыклад, ад ціску на хрысціянскія антываенныя ініцыятывы да ўдзелу прадстаўнікоў царквы ў дзяржаўнай прапагандзе. Пра ўсё гэта не толькі размаўляем сёння ў нашым прямым эфіры з праваабаронцай і тэалагіняй Натальяй Васілевіч. Вітаю вас, спадарня Наталья. Вітаю. Нагадваю, што можна быць актыўнымі, пакідаць каментары і пытанні ў чаце пад гэтым стрымам, калі для вас гэта бяспечна. Давайте адразу пра пашпарты. Мы бачым інфармацыю, што ў людзей, якіх пасля вызвалення вывезлі з Беларусі, так іх анулююць. Што гэта з юрыдычнага пункту гледжання, ці можа дзяржава такім чынам пазбаўляць чалавека фактычнага доступу да дакумента? Так сапраўды адбываецца, і гэта паслядоўная палітыка беларускіх уладаў, якая пачалася не сёння, не з гэтага абнулення, яна пачалася яшчэ раней, калі перасталі выдаваць дакумент у амбасадах, так пашпарт магчыма працягнуць толькі на тэрыторыі Беларусі. Гэта, безумоўна, закрыла многім беларусам магчымасць атрымаць гэты дакумент і жыць у адпаведнасці з ім, таму што гэта як бы базавы ідэнтыфікацыйны дакумент. Вы памятаеце, што, напрыклад, пашпарты Новай Беларусі, якія некаторыя людзі для ідэнтыфікацыі спрабавалі выкарыстаць, такое можа нават пацягнуць за сабой крымінальны пераслед вось у краіне, дзе чалавек гэтым дакументам карыстаецца. Таму вось гэты пашпарт сіні, які з'яўляецца уласнасцю Рэспублікі Беларусь, ён з'яўляецца галоўным дакументам для ўсіх грамадзян Рэспублікі Беларусь, як унутры краіны, так і за мяжой. А цяпер абнуленне гэта яшчэ горш, таму што, па-першае, калі у чалавека скончваецца тэрмін дзеяння пашпарта, ён проста можа, ці яна звярнуцца у адпаведныя органы міграцыйныя ці ўнутраных справаў у краіне пражывання і атрымаць там праездны дакумент. Вось калі пашпарт проста анулюецца, то ён уносіцца ў базу вось гэтых ануляваных пашпартоў. Чалавек нават не ведае, што ягоны пашпарт не дзейны, таму што тэрмін прыдатнасці яшчэ доўга пазначаны ў гэтым пашпарце, і чалавек можа сутыкнуцца з вельмі непрыемнымі рэчамі, напрыклад, нават вылецеўшы з той же Літвы ў Грузію, так, ён уже не зможа вярнуцца ў Літву, таму што яго проста не пасадзяць на самалёт, бо пашпарт будзе недзейсным. То бок людзі могуць трапляць у нават небяспечныя вельмі для сябе сітуацыі. І, адпаведна, не змогуць ідэнтыфікавацца гэтым пашпартам у розных установах, у банках і гэтак далей. Падавацца на візы, і цэлы комплекс праблемаў узнікае ў людзей. І калі чалавек нават будзе гэтым пашпартам карыстацца, то у яго могуць сапраўды ўзнікнуць праблемы, ён нават будзе не ведаць, што ён здзяйсняе нейкае правапарушэнне, магчыма, могуць затрымаць нават за карыстанне такім несапраўдным дакументам. Таму гэта проста, што тут сказаць, это падгадзіць. Простымі словамі, рэжым спрабуе хоць неяк да каго не можа дацягнуцца, каго вымушаны быў выпусціць, яны дацягнуцца не могуць, цяпер падгадзіць не могуць, вот спрабуюць хаця б такім чынам тымі інструментамі, якія ў іх доступе ёсць, ануляванне пашпарта, калі ласка, нагадаць пра сябе, зноў-такі, што мы не забылі, яны не забылі пра тое, як яны да нас ставяцца, і адпаведна, проста зрабіць жыццё людзей, якія выступалі апанентамі Александра Лукашэнкі, якія змагаліся за дэмакратыю ў краіне, зрабіць іх жыццё як мага горшым. Спадарня Наталья, вы праваабаронца. Ці існуюць міжнародна-прававыя нормы, якія абмяжоўваюць дзяржаву ў магчымасці пазбаўляць грамадзян дакументаў, асабліва калі яны ўжо знаходзяцца за мяжой? Як можна паўплываць на гэтую сітуацыю?
Ну як можна паўплываць на гэту сітуацыю? Цяпер адзіны механізм увогуле даступны для беларусаў, гэта фактычна органы Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў, і я думаю, што цяпер быў добрая навіна. Да дрэнных навінаў мы прызвычаліся. Добрая навіна, што Арганізацыя Аб'яднаных Нацыяў працягвае мандат па правах чалавека ў Беларусі, як бы вось гэта група экспертаў, якая займаецца сітуацыяй правамі чалавека ў Беларусі. Я нагадаю, яшчэ спецпрадстаўніца па правах чалавека ў Беларусі Анаіс Марэн калісьці звяртала ўвагу, я нават была на Deutsche Welle у перадачы, вот якраз таксама абмяркоўвалі пытанне з дакументамі, з пашпартамі, з гэтым легальным статусам. Тады якраз быў прыняты гэты закон, які абмяжоўвае магчымасць атрымання пашпарта па-за межамі Рэспублікі Беларусь. І яна як бы вялікую увагу звяртала менавіта на тое, што наколькі гэта як бы супярэчыць многім міжнародным нормам, таму што насамрэч гэта як бы бачыце, дзяржава павінна абараняць сваіх грамадзян, нават па логіцы самога грамадзянства. Дзяржава павінна абараняць сваіх грамадзян, дзе б яны не апынуліся, консульскія сервісы для гэтага і дзейнічаюць, але цяпер вось гэтая выдача пашпартоў фактычна становіцца рэпрэсіўнай мерай. Гэта працяг рэпрэсіяў, гэта працяг ось той палітыкі, якую рэжым Александра Лукашэнкі праводзіць. Безумоўна, краіны, дзе беларусы знаходзяцца, яны часцей з разуменнем ставяцца да такой сітуацыі. Ёсць механізм атрымання прыезных дакументаў для такіх людзей, каб не абмяжоўваць іх у нейкай мабільнасці такой фізічнай. Таму некія ёсць магчымасці для таго, каб легалізавацца і працягваць жыць больш-менш такім нармальным жыццём, нават не могучы вярнуцца ў сваю краіну. Але тут трэба адзначыць, што не ўсе краіны прызнаюць вось гэтыя праязныя дакументы, не ўсе да іх аднолькава ставяцца, ці да пашпартоў уцекачоў таксама. Туды немагчыма паставіць візу, бывае. Некаторыя краіны іх не прызнаюць. Наколькі я памятаю, гэта краіны там персідскай затокі, ты ж там Арабскія Эміраты, Кувейт, Саудовская Аравія, так, яны гэта не В'етнам таксама будуць праблемы паехаць. Мало чаму чалавеку можа спатрэбіцца паехаць у гэты В'етнам. Вось, але як бы, на жаль, у нас вельмі шмат правоў адабрана на сённяшні дзень, і гэта просто такая чарговы штрых да агульнай чорнай карціны, такого чорнага квадрата Малевіча фактычна, з таго, як выглядае сітуацыя з правамі чалавека ў Беларусі. І мне здаецца, як бы мы заўтра ўжо нават пра гэта і забудзем, таму што з'явіцца нешта новенькае. І гэта вот сістэматычна, як кажуць, мы калісьці хацелі рэжым там драпаць, каб ён сцякаў крывёю праз гэтыя маленькія драпінкі. Фактычна рэжым спрабуе тую ж стратэгію выкарыстоўваць і да грамадзян Беларусі, якія пражываюць за мяжой, паціху іх так драпаць, каб як мага больш нанесці вось гэтых ранак, каб магчыма неяк ім адпомсціць. І таму што глядзіце, нават тое, што гэтым палітвязням, якіх выпускаюць, якіх не то што выпускаюць, якіх выкідаюць з краіны, ім не даюць пашпарты, ім адразу як бы спрабуюць вось гэта. Все ж пашпарты знаходзяцца ва гэтых установах, у якіх утрымліваліся палітычныя зняволеныя. Іх просто не выдаюць на рукі менавіта з той прычыны, каб легалізацыя станавілася вельмі цяжка. І ведаеце, яна сапраўды становіцца досыць цяжкім такім працэсам. Па-першае, гэтыя палітвязні вымушаны стаяць на мяжы доўга з гэтымі незразумелымі паперкамі пра вызваленне, каб атрымаць права на ўезд. Потым яны доўгі час чакаюць дакументу, яны не могуць выехаць у іншую краіну. Допустим, калі чалавека прывезлі ў Літву, чалавек хоча ехаць у Польшу, ён вымушаны там некалькі месяцаў у Літве сидзець, ён не можа пабачыцца сваімі сваякамі, якія жывуць у іншых краінах. Цэлы шэраг такіх абмежаванняў, каб пакуты працягваліся як мага далей, каб яны не скончваліся. Гэта тое, на што рэжым арыентаваны, так званы гуманізм рэжыма. Гэта яшчэ раз падкрэслівае проста тое, што
ніякага гуманізма няма, ніякіх зменаў няма, ніякіх зменаў не прадбачыцца і на жаль, калі б ну гэтыя вызваленні усе гэта вызваленні пад ціскам фактычна, да, падманам, ціскам, нейкімі абяцанкамі рэжым змушаюць вызваляць людзей. Вось, але калі б вось гэтага ціску не было, безумоўна, рэжым нават бы ў гэты бок я не думаў. Ён бы хацеў толькі людзей, якія выказалі сваю нелаяльнасць пэўным чынам да 20-го года, пачынаючы з 20-го года, вот як бы прынесці ім як мага больш шкоды, каб яны запомнілі назаўсёды і ніколі не захацелі гэтага паўтарыць. Але мне здаецца, дасягаецца адваротны эфект, таму што людзі насамрэч бачаць, якое стаўленне. І я хочу нагадаць таксама, што ў 2020 годзе шмат якіх людзей, якіх не было праблем, які не былі палітычна актыўныя, стаўленне да рэжыма памянялася у сувязі з тым, як рэжым рэагаваў на ковід, на тое, што людзі гінуць ад гэтай хваробы, як не прызнаваў існаванне гэтай праблемы. І многія зразумелі, што вось такое стаўленне да людзей, як да смецця фактычна, яно характэрна для гэтага рэжыма, і людзі былі, ну, яны не хацелі. Яны хацелі жыць у годнасці, вот людзьмі звацца, а гэта ўключае цэлы шэраг аспектаў. Вот гэтае спрадвечнае жаданне беларусаў людзьмі звацца, хаця кажа, што от беларусы, яны там усё выцерпяць, яны там... Не, беларусы ўсё ж таки, калі годнасць іх закранаецца, глыбокая годнасць, да, годнасць чалавечая, іх закранаецца, ну, ўсё ж таки гэтага трываць не будуць, яны паўстаюць. Это як кожны чалавек, ну, вось гэтай талерантнасці беларускай ёсць межы, і рэжым як бы спрабуе тэставаць, да, дзе гэтая мяжа праходзіць. Ну вот гэту мяжу ён ужо, на мой погляд, пераходзіць чарговы раз, і вяртанне да нейкай такой нармальнасці яе проста немагчыма цяпер. І гэта заслуга самога рэжыма Лукашэнкі. Ён ужо не імкнецца да гэтай нармальнасці, ён хоча хоць неяк зрабіць больш-менш стабільным сваё жыццё, дзень вось гэты перацярпець, а доўгатэрміновых планаў ужо няма, да, трэба пратрымацца вось хаця бы вось гэты нейкі там перыяд, дзень, тыдзень, месяц, і там далей глядзець, што будзе далей. Таму гэта просто адзін з новых сігналаў і нам, і міжнароднай супольнасці пра тое, што вось рэжым спрабуе там біць ляжачых. Насамрэч гэта выглядае вось так гэта такое, ну, то есть патрэбы-то ў гэтым ніякай няма. Як бы прагматычнай мэты у гэтым ніякай няма. У гэтым ёсць толькі ірацыянальная ненавісць, вот жаданне просто падгадзіць, каб там у суседа карова здохла. Вот і з гэтага стану псіхалагічнага, эмацыйнага, каштоўнаснага вельмі цяжка рэжыму будзе выходзіць. Ён паглыбляецца, як бы вось па гэтай горка такая слізкая, ён слізгае далей, і потым далей мы ўзбірацца да нейкай нармальнасці будзе ўсё цяжэй і цяжэй. І такія дробныя знакі, яны з'яўляюцца паказальнымі. Дзякуй вялікі. Усё ж такі хацела б яшчэ болей паразмаўляць на гэтую тэму, абмеркаваць некаторыя моманты. Я думаю, што варта тут яшчэ азначыць, што не ўсе палітвязні, былыя палітвязні, якіх выпускае Лукашенко, прыязджаюць у Еўропу без дакументаў. У некаторых людзей пашпарты ёсць, але ануляваныя гэтыя пашпарты ці не, мы не ведаем. І гэта цікава. Цяпер вось калі людзі прыязджалі, казалі, у мяне няма пашпарта, тут міжнародная супольнасць, там беларусы ў міграцыі, яны пачыналі біць гэтую трывогу, казаць, што як гэта людзі без пашпартоў пераехалі, гучная тэма, так, ну, сапраўды, так. Вось, а тут Лукашенко кажа, як без пашпартоў? Усе з пашпартамі выязджаюць, так, але тое, што яны не працуюць ужо, так, мы даведуемся пазней. У мяне такое пытанне, як вы лічыце, я разумею, што прагназаваць нешта
цяжка, так, але ўсё роўна. Напрыклад, не ўсе беларусы, якія выязджаюць, яны робяць абарону. Нават тыя, у якіх ёсць там усе магчымасці яе зрабіць, усе паставы зрабіць абарону. Некаторыя беларусы працуюць, ведаюць, што іх пашпарт там да 30 нейкага там года, напрыклад, яшчэ можна пажыць, а раптам нешта зменіцца. Калі што, там атрымаю грамадзянства, яшчэ там, ну, там спосабу там рэгуляваць гэтую сітуацыю шмат. Ці можа гэтая практыка анулявання менавіта пашпартоў пашырыцца на іншых беларусаў за мяжой, якія з'ехалі даўно? Не на тых палітвязняў, якія вось толькі-толькі выходзяць, а вось проста агулам. Безумоўна, гэта можа стаць агульнапашыранай практыкай. Ну, калі ўжо паспрабавалі і атрымалася, то чаму гэта не зрабіць праблемай для ўсіх беларусаў? Тым больш, што любы, хто жыве цяпер за мяжой, з'яўляецца для рэжыма падазронай асобай нелаяльнай. І мы ведаем, што людзі, якія доўга жывуць за мяжой, іх на мяжы, калі яны перасякаюць, нават прыязджаюць у Беларусь, ведаючы, што ніякай няма ў іх там падставы баяцца, што яны, можа, не ўдзельнічалі ў нейкіх мерапрыемствах, там нічога не... Хаця, ведаеце, ну, асабліва з гэтымі... Ну, я думаю, што ў кожнага была скрынка на Тутбай, да, і гэта ўжо экстрэмісцкі ресурс. І робяць себе ледзь не ўдзельнікам экстрэмісцкага фармавання пошта Тутбай. Вось, што чалавек... Людзей трасуць вельмі моцна на мяжы, Таму што само па сабе пражыванне за мяжой становіцца падазроным. Яно становіцца, скажем, такім аспектам, на які ўлады звяртаюць увагу, і да гэтых сваіх грамадзян яны ставяцца, ну, досыць, скажем, не вельмі добра, і пры любой магчымасці спрабуюць іх жыццё таксама зрабіць цяжкім. І насамрэч, вось гэтая практыка, яна паказвае пра тое, што у цэлым сваю функцыю дзяржава Беларусь, Рэспубліка Беларусь на сённяшні момант не выконвае. Таму што, бачыце, калі ёсць грамадзяне Злучаных Штатаў Амерыкі, нават якія-небудзь там злачынцы, якія трапляюць за краты у іншай краіне, альбо там, калі ёсць грамадзяне іншых, там Швейцарыі. Вот Швейцарыя нават змяніла сваю палітычную пазіцыю ў пэўным сэнсе, даслала амбасадару у Беларусь, да, для таго, каб вызваліць адну палітычную зняволеную Наталью Херше, якая мела пашпарт, мела грамадзянства в Швейцарыі. Так? То бок іншыя краіны за сваіх грамадзян будуць упісвацца, ну, як мага больш, просто усе сілы кідаючы на тое, каб абараніць правы інтарэсы грамадзян, нават калі, ну, не зусім яны не заўсёды самыя сімпатычныя людзі, часам яны наадварот вельмі сімпатычныя, але вось гэта ёсць функцыя дзяржавы. Як бы дзяржава гэта машына, якая абараняе сваіх грамадзян ад усякіх праблем. Так, вот спрабуе як мага больш палепшыць жыццё грамадзян. А ў нас так атрымліваецца, што нам самім прыходзіцца абараняцца. І, сябры, я думаю, зараз будзе вельмі важная частка нашага эфіру. Мы, канешне, не рыхтаваліся, але задам такое пытанне, зноў жа, як праваабаронцы. Давайце разбярем некалькі такіх магчымых сітуацый, калі беларус не ведае, што ягоны пашпарт ануляваны, ці беларуска не ведае. Давайце так, возьмем, напрыклад, сітуацыю, мяне спыняе міліцыя. Я там выпадкова там парушыла, напрыклад, правила дорожнага руху, лепей такога не рабіць нікому з дакументамі цебес, але, ну, напрыклад, там у нейкай сітуацыі да мяне падыходзіць міліцыя, я працягваю пашпарт ці проста правяраюсь дакументы, бо я там падазроная асоба. Вось. І яны бачаць, прабіваюць, што мой пашпарт ануляваны. Што варта казаць і што варта ў гэты момант можа рабіць, якія тэлефоны з сабою насіць, з кім звязвацца, калі ў мяне з сабой, вось, акрамя пашпарта нічога там і побыту нічога няма.
Ой, ведаеце, ну, пытанне складанае, но я думаю, што ў цэлым, калі чалавек, ну, ёсць жа магчымасць праз сайт Міністэрства ўнутраных справаў праверыць, ці дзейнічае пашпарт, ці не дзейнічае. Думаю, перад такімі паездкамі кудысьці за мяжу варта ўсё ж такі правяраць гэтыя пашпарты. І насамрэч, тут, ведаеце, у чым большая праблема? Не ў тым, што пашпарт анулюецца. Таму што калі пашпарт анулюецца, вот ты жывеш там у краіне свайго пастаяннага знаходжання, ты праверыў, што твой пашпарт ануляваны, ты прыходзіш там у паліцыю, органы міграцыі, паведамляеш, падаеш заяўку на там атрыманне праязнага дакумента ў гэтай краіне, і ў прынцыпе ты ўжо свой як бы статус ведаеш. А вот калі оно вісіць як над табой, і ты не ведаеш, вот сёння ты выйдзеш з краіны, ці вернешся ты ў гэтую краіну, што з табой адбудзецца, я думаю, што нічога страшнага не адбудзецца, калі паліцыя затрымае чалавека, праверыць пашпарт будзе ануляваны. Ну, насамрэч, гэта пытанне магчыма вырашыць і зразумець, і там ніякіх санкцый, думаю, да чалавека не будзе выкарыстана. Вот калі адбываецца праходжанне мяжы, напрыклад, это заўсёды... Я разумею, гэта іншая сітуацыя, вось таму я кажу, разбярем некалькі сітуацый. Вось, напрыклад, так, ну, мы ўжо зразумелі, што варта ўсім час ад часу там правяраць, так, ці працуе там твой пашпарт яшчэ, ці не ануляваны ён. Але калі чалавек не праверыў, да, вось, напрыклад, мяне спыня, а ваш пашпарт увогуле, што вы тут, ну, хто вы, што вы тут робіце? Вось, каб чалавек не разгубіўся вось у гэтай сітуацыі, можа вы нешта параіце, можа вось хто можа, ці нейкая канкрэтная асоба павінна быць, якая там дакажа, што вось у чалавека такая сітуацыя, якія яшчэ дакументы з сабой насіць, каб даказаць, што вось у нашай краіне такі вось беспарадак. Ой, у Беларусі беспарадак, кажу. Ужас. Лінкі трэба пазахоўваць на навіны пра тое, што такое адбываецца. Вось, я думаю, што варта было б зрабіць тут, магчыма, офісу Светланы Ціхановскай, зрабіць нейкае тлумачэнне, зрабіць яго па-ангельску, па-нямецку, па-французску, на такіх распаўсюджаных мовах, просто на, ну, каб патлумачыць, што адбываецца, чаму гэта неправільна, і што гэта сапраўды такая рэч ёсць. Вось, і, магчыма, вот, я думаю, што заўсёды можна звязвацца з прадстаўніцай па сацыяльнай палітыцы альбо з офісам прадстаўніцы па сацыяльнай палітыцы аб'яднанага пераходнага кабінету. Яны, я думаю, што будуць прадпрымаць з гэтай нагоды пэўныя дзеянні, ну, вот праз іх бот, кантактныя дадзеныя, ну, як бы запісаць сабе і у выпадку чаго звяртацца, рэагаваць, неяк прасіць дапамогі. Я думаю, што мы ўсе разумеем, што тут бываюць гэтыя сітуацыі, што нам трэба быць падрыхтаванымі для таго, каб на гэтай сітуацыі пэўным чынам рэагаваць. І таму што, напрыклад, што датычыць пашпартоў, то, што мы не можам працягнуць пашпарты, так, ну, было некалькі зроблена дакументаў, тлумачэнняў у беларускай дыяспары, да, кожная там беларуская дыяспара ў пэўнай краіне, она звярталася там у пэўныя органы, дзе паведамляла пра новы закон прыняты, новыя распараджэнні, што гэта могуць працяг пашпартоў можа адбывацца толькі на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь, тлумачыла ўсю гэтую сітуацыю, і далей адпаведнасці ўжо прымаліся нейкія рашэнні. Я думаю, што калі такія выпадкі будуць часцей, так, і людзі будуць сутыкацца з праблемамі, у першую чаргу зараз Літва сутыкаецца з гэтымі праблемамі, яны выпрацуюць пэўны механізм, таму што краіна таксама не зацікаўлена ў тым, каб вось у яе на яе тэрыторыі неяк людзі знаходзіліся з пратэрмінаванымі дакументамі, з дакументамі, з якімі немагчыма пацвердзіць асобу і гэтак далей. Таму гэта таксама ў інтарэсах саміх краінаў, дзе пражываюць беларусы, дзе знаходзяцца беларускія палітвязні, для таго, каб пэўныя рашэнні прымаць. Я думаю, што Арганізацыя Аб'яднаных Нацый таксама могла б выпрацаваць нейкі механізм, прапанаваць нейкі механізм. Вот дзеля гэтага у нас ёсць і адпаведныя структуры, вось гэтая экспертная група, якая могла б даць
з пункту гледжання все ж таки Беларусь з'яўляецца удзельніцай пакта аб грамадзянскіх палітычных правах, і таму яна адпаведна несе адказнасць перад міжнароднай супольнасцю, у тым ліку за вось такія сітуацыі, якія яна стварае не толькі для грамадзян Беларусі, не толькі для нас, але і для тых краінаў, дзе мы знаходзімся. То бок, калі падсумаваць, напрыклад, просто што чалавек можа сам для сябе зрабіць, гэта залезці, па-першае, праверыць, ці ануляваны пашпарт ці не, насіць з сабою лінкі на гэтыя навіны, што ў Беларусі адбываецца такая сітуацыя, таксама трымаць пры сябе нейкія кантакты там офіса ці нейкіх праваабаронцаў, каму адразу можна паведаміць пра гэтую сітуацыю, каб далей, каб чалавек не быў адзін у гэтай сітуацыі. Але, напрыклад, калі разгледзім іншую такую гісторыю, напрыклад, я знаходжуся ў Турцыі, ведаю, што ў мяне ўсё окей з дакументамі, у мяне там ёсць віза, у мяне там ёсць, я магу пасля Турцыі, я хачу там вярнуцца ў Еўрасаюз, ці паехаць у Еўрасаюз, уже там быць. Вось, што калі такія сітуацыі адбываюцца на мяжы ў аэрапорце? Ну, я думаю, што гэта вельмі непрыемная сітуацыя, і ведаць, я, насамрэч, я сутыкалася з сітуацыяй сваіх знаёмых, калі пашпарты анулявалі. Моя адна сяброўка была дыпламаткай, яна была амбасадаркай пры святым пасадзе, у яе быў дыпламатычны пашпарт, і яна з гэтым пашпартам ездзіла, а звычайнага пашпарту сваю краіну ці скончыўся, ці я не памятаю, штосьці не было. Вот яна на наступны дзень, як скончыліся яе паўнамоцтвы, яна вылетала у Великабрытанію, і не пусцілі просто на гэты самалёт, і прапалі ўсе квіткі, таму што быў ануляваны вось гэты дыпламатычны пашпарт, і ёй давялося звяртацца, рабіць агульнаграмадзянскі пашпарт сваёй краіны. Вось, і хаця там тэрмін дзеяння таксама быў пазначаны больше, чым гэтыя яе паўнамоцтвы. І я бачыла такая рэакцыя, што бачыце, чалавек там высокай там палітычнай пасады, але таксама гэтага чалавека просто не ўпускаюць у іншую краіну, там ці не выпускаюць з той краіны, дзе чалавек знаходзіцца. Але у такіх выпадках людзі іншыя могуць пайсці ў амбасаду, беларусы куды яны пойдуць. Так, яны могуць, напэўна, атрымаць толькі даведку на вяртанне ў Беларусь у турэцкай амбасадзе, і таму менавіта становіцца вельмі небяспечным вандраваць па-за межы Еўрапейскага Саюза, калі людзі там знаходзяцца, па-за межы ўвогуле вось гэтай прасторы, дзе чалавек пастаянна пражывае як беларус. І ўсё ж такі я думаю, што будуць нейкія меры да гэтага прымацца, і магчыма, што людзі, якіх просто пашпарт заканчваецца, яны знаходзяцца ў больш такіх бяспечных умовах, таму што яны просто ведаюць, і яны адразу могуць рэагаваць. Людзі, якіх гэта не закранула яшчэ, яны просто могуць нават не думаць у гэты бок, так, ніякіх не прадпрымаць дзеянняў папярэдніх. Вось, але магчыма, што сапраўды становіцца небяспечным. Тым больш, што калі чалавек палітычна актыўны, калі чалавека ёсць гісторыя, скажем так, пераследу ў Беларусі, то вось такое, выезд у краіны кшталту Турцыю становіцца ўжо пад пытанне, таму што ўсё ж такі Турцыя таксама не з'яўляецца цалкам такой дэмакратычнай краінай. Ёсць прамыя рэйсы ў Менск з Стамбула, напрыклад, і чалавека могуць проста пасадзіць на гэты самалёт, і ён паляціць у Беларусь, дзе яго ўжо будуць чакаць. Людзі могуць знаходзіцца ў гэтых спісах і гэтак далей. Таму я думаю, што трэба альбо выязджаць ужо з дакументамі, скажем, іншага кшталту, выязджаць ці там вось па гэтых праездных дакументах, ці ўжо чакаць, калі неякая сітуацыя будзе змяняцца. Магчыма, што нейкая будзе заява з боку Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, не ведаю, нейкіх урадаў заходніх краінаў, якая пэўным чынам вымусіць
ўсё ж таки рэжым спыніць гэтую практыку, потому что, як я кажу, гэта стварае праблему не толькі для самих грамадзян Рэспублікі Беларусь, гэта стварае праблемы для ўсёй сістэмы там перамяшчэнняў праз мяжу. Вось гэтае адвольнае ануляванне пашпартоў, яно як бы б'е па вось скажем, целой системе международных вандровак и так далее. Потому что, когда человек опынаецца дзесьці ў краіне, дзе ў яго нават няма права на знаходжанне, так, то ён просто турыст, а ў яго аказаўся ануляваны пашпарт, і пашпарт аднавіць ніякім чынам ён не можа ў гэтай краіне, то, ну, як бы, навошта там той же Турцыі, да, мець у сябе такія выпадкі, калі яны вымушаны неяк вырашаць гэтую праблему, неяк думаць над ёй, прадпрымаць нейкія меры, забяспечваць гэтага чалавека, там, не ведаю, яму ж трэба дзесьці жыць, штосьці есці, не на нейкіх умовах там знаходзіцца. Вось, таму я думаю, што вось такая практыка, яна будзе прызнана заганнай, і пэўная рэакцыя на яе будзе, і гэта задача нашых таксама палітычных сіл, не толькі праваабаронцаў, таму што праваабаронцы, яны могуць дапамагчы канкрэтнаму чалавеку, а ўсё ж таки замяняць сітуацыю і звяртаць увагу у палітычных сілаў больш магчымасцяў, таму будзем спадзявацца, што гэта будзе прынята ў нейкую распрацоўку, так, і будзе зроблена нейкая пакрокавая стратэгія рэакцыі, і таксама будзе прапанавана для людзей ізноў-такі нейкія крокі, што рабіць пры сутыкненні з пэўнай сітуацыяй. Дзякуй вялікі, я вельмі рада, што мы ўздымаем такія тэмы ў нашых эфірах. Я разумею, што нехта, магчыма, і паслухае, і будзе ўжо там пільней сачыць за сваёй гісторыі, а нашыя палітыкі дэмакратычныя, яны зробяць усё магчымае, каб такіх сітуацый ці не было, ці людзі сапраўды ведалі, што канкрэтна рабіць, да каго яны могуць вось грукацца ў розных сітуацыях. У нас пытанне з чата, калі можна каротка. Я не ведаю, ці вы можаце на яго адказаць ці не, але вось людзі ўжо баяцца. Вожык Патрыёт пытаецца, а вось гэтая правяралка, я так разумею, што на сайце МУС, яна не захоўвае спіс запытаў, каб потым зразумець, каго варта разглядаць больш пільна? Можа быць такое? Наколькі я ведаю, гэтай правяралкай карыстаюцца таксама і ў іншых выпадках для того, каб паглядзець, ці няма абмежаванняў на выезд за мяжу і такім чынам вызначыць свой шлях, скажем так, свой маршрут. І пакуль не было ніякіх прэцэдэнтаў на тое, каб неяк выкарыстанне гэтым інструментам істотна паўплывала на ситуацию. Ну, наприклад, я сама, паколькі мне нема патрэбы, я лишні раз бы не стала падаваць свае дадзеныя. Вось, і наколькі я разумею, таксама з-за мяжы гэта складаней зрабіць, паколькі ўсе гэтыя сайты, яны магчымы толькі з VPN-ам, які будзе паказваць знаходжанне на тэрыторыі Беларусі, і таму знутры Беларусі неяк это прасцей зрабіць, а вось звонку я не ведаю. Мне здаецца, што таксама ёсць свае абмежаванні, і лишні раз, канешне, але калі ты знаходзішся ўжо ўсё роўна за мяжой, то што рабіць табе застаецца, як толькі карыстацца такім інструментам. Дзякуй вялікі. Што можна сказаць? Людзі негадуюць наконт гэтай сітуацыі ў чаце. У нас шмат каментароў. Сяржук 8990, так падпісваецца наш глядач і слухач. Раяць, няхай тыя, каму анулявалі пашпарт, адразу звяртаецца ў ААН і паўсюль, дзе можна, я так разумею, трубяць аб парушэнні правоў. Я думаю, што гучнасць у гэтай сітуацыі гэта добрая парада. Я не разумею, у мяне такое адчуванне ўвогуле, што ў Лукашэнкі некае падваенне асобы. З аднаго боку ён выпільвае людзей з краіны, нам такіх не патрэбна. З іншага робіць усё магчымае, каб людзі былі ў такіх складаных сітуацыях, і калі нехта там будзе нешта вырашаць, там, часам чалавек псіхалагічна не вытрымлівае ўсіх гэтых працэдур, і што, і паедзе дадому, і навошта тады? То бок і выпільваць людзей, і рабіць нешта, каб яны вярталіся. Я вось гэтую логіку не разумею ўвогуле.
Ну як я кажу, гэта не прагматычная логіка, гэта логіка вот падгадзіць як мага больш людзям, все больш ніякай там логікі не стаіць, зрабіць людзям горш як мага горш. Ці ў Беларусі яны будуць, ці за мяжой яны будуць, тых, хто хоча застацца ў Беларусі, выкідаць за мяжу. Тых, хто хоча за мяжу, тых не выпускаць. Все, як бы логіка такая, зрабіць просто чалавеку горш. Абмежаваць яго максімальна. Дзякую. Я спадзяюся, што гэта тэма прагучыць усё ж такі яшчэ больш гучней, чым проста ў нашым эфіры, што яе пачуюць і над ёю будуць працаваць сёння, бо сапраўды ёсць небяспека, што пашпарты могуць ануляваць проста калі не ўсім беларусам за мяжою, дык рандомным, якіх там асобна Лукашенко захоча просто вось так прывітанне з радзімы, скажам. Вось у нас засталося 10 хвілін, ёсць яшчэ тэмы. У Расіі статус інагента атрымаў праект, створаны беларускімі хрысціянамі. Ці можна гэта разглядаць як частку агульнай тэндэнцыі ціску на рэлігійныя антываенныя ініцыятывы? Трошкі распавядзіце пра гэтую гісторыю. Так, гэта наш праект. Хрысціянская візія пачала гэты праект яшчэ у сакавіку 2022 года. Да гэтага праекта у нас далучыліся хрысціяне з расійскіх і з украінскіх цэркваў. Гэта такі рэгіянальны праект. Мы стараемся супрацьстаяць прапагандзе, інфармаваць пра пытанні рэлігіі і вайны, пра дыпламатыю рэлігійную пішам, вядзем маніторынгі, пераследу людзей, якія выказваюць антываенныя погляды, і гэтак далей. І насамрэч, для нас гэта в нейкім сэнсе нават такі вялікі гонар, што наш беларускі праект палічылі досыць уплывовым нават для Расіі, што мы як бы змяняем, уплываем на нейкі парадак дня вось у гэтай тэме ў Расіі. Сапраўды мы дапамагаем святарам, рэлігійным дзеячам, у тым ліку выязджаць з краіны, неяк легалізоўвацца за мяжой, шукаць месца ў тым же Канстантинопольскім патрыархаце. Таму зразумела, што мы муляем гэтаму расійскай дзяржаве, рускай праваслаўнай царкве, таму што маніторым, дакументуем. У нас ёсць таксама спіс святароў рускай праваслаўнай царквы альбо там манахаў і манахінь, які актыўна ўдзельнічаюць ці ў баявых дзеяннях, ці ў дапамозе фронту, ці ў прапагандзе. Вось, я думаю, таксама гэты праект мне вельмі падабаецца. Но з іншага боку, у нас вельмі павялічылася колькасць падпісчыкаў, таму што у Беларусі, у Расіі, у гэтай прасторы расійскай зусім па-іншаму дзейнічаюць розныя працэсы. Вось у Беларусі мы, як хрысціянская візія, мы вельмі актыўна супрацоўнічаем з праваабарончым рухам, са сродкамі масавай інфармацыі. У нас ёсць узаемнае такое партнёрства нейкае, вось мы абменьваемся сваімі ресурсамі, скажем, для того, каб падтрымліваць адзін аднаго. У Расіі оно не так дзейнічае, і паколькі мы былі нічыйныя, так, никакой там не Алексей Навальны, там не ведаю, які там яшчэ ёсць палітыкі, ніхто за намі не стаяў, то ніхто не хацеў бы асабліва супрацоўнічаць, таму што гэта нейкія людзі не з нашай тусовачкі. І у нас не было магчымасці прабіцца на шырокую публіку і неяк дасягнуць вось гэтай шырокай расійскай аўдыторыі. Безумоўна, людзі з цэркваў актыўныя пра нас ведалі, нас падтрымлівалі, прысылалі нам інфармацыю, прасілі нашай дапамогі, але вот выйсці па-за межы, нават хаця б у вось гэтую апозіцыйную прастору расійскую у нас не атрымлівалася. Мы вельмі стараліся, мы прасілі новую газету зрабіць з намі інтэрв'ю, там іншыя, толькі фемінісцкае антываеннае супраціўленне такое есть праект, яны з намі супрацоўнічалі, все, астатнія расійскія не вельмі. І цяпер, дзякуючы таму, што нас прызналі інагентамі, вот зараз все зацікавіліся, што это за хрысціяне супраць вайны, вырасла колькасць падпісчыкаў, людзі сталі звяртаць увагу, раптам заўважылі нас, і вось ёсць запыты на інтэрв'ю таксама. І для нас гэта, мы дзякуем міністэрству юстыцыі расійскаму, што вот яны нас вывелі з гэтага такога ценю, у якім мы знаходзіліся апошнія 4 гады, і вось мы цяпер можам больш актыўна інфармаваць і займацца сваёй дзейнасцю на гэтую аўдыторыю. Тут нават не скажаш, што гэта нейкі чорны піар. Гэта самы светлы піар, які можа быць сёння. Так, адзін з такога. Я, канешне, там жартую, але я разумею, што такія ўсе рашэнні, яны ўсё ж такі ўплываюць на
беларускія рэлігійныя супольнасці агулам, асабліва ўнутры краіны, ці узнікае нейкі эфект самацэнзуры, асцярожнасці. Ну, зразумела, людзі цяпер даволі асцярожныя. Трошкі часу яшчэ маем. Як вы лічыце, які мае патэнцыял беларуская дыяспара для развіцця вось гэтай супольнасці ў Беларусі, вось важнасць мовы ў царкве, што трэба там для гэтага пашырэння? Ну, я думаю, што дыяспара мае вельмі вялікі патэнцыял, і не толькі для таго, каб будаваць супольнасці за мяжой, але таксама дапамагаць супольнасцям унутры сваёй краіны, нават у суседніх краінах, таму што мы дапамагаем і украінскім супольнасцям, і расійскім супольнасцям, і, ну, адпаведна, ўсё ж такі наш першая ўвага звернута да беларускай рэлігійнай супольнасці. І бачыце, рэлігійныя арганізацыі, у іх вельмі такая цікавая не то што статус, а вось становішча унутры дыяспары. Яны не палітычныя арганізацыі, яны дыстанцыяваныя ад нейкіх палітычных цэнтраў, ад палітычных структур. Яны не шукаюць, яны хочуць браць уладу там, ці нейкім чынам удзельнічаць у такой палітычнай актыўнасці. Таму у іх як бы больш шырокая магчымасць выходзіць у тым ліку і на беларускую аўдыторыю, і быць проста такімі асяродкамі беларускага жыцця і хрысціянскага жыцця, проста даваць людзям духоўную падтрымку, даваць людзям магчымасць духоўна развівацца, неяк будаваць сем'і, сустракацца адзін з адным, абменьвацца нейкімі думкамі, дапамагаць адно адному. І, ну, рэлігійнай супольнасці іх вельмі шмат вось гэтага патэнцыялу салідарнасці. Я хачу звярнуць увагу на тое, што ёсць там тая ж праваслаўная супольнасць, так і на адзін з праектаў, які зрабіла варшаўская, і з удзелам іншых супольнасцяў з іншых краін праваслаўных, яны выпусцілі зараз наперад Вялікаднем вялікі такі спеўны альбом з нотамі, з фактычнай інфраструктурай для правядзення богаслужэння пасхальнага на беларускай мове. І гэта то, чаго не хапае і ўнутры Беларусі, і па-за межамі Беларусі. Вось гэта інфраструктуры, стварэння кніг, стварэння нотаў, стварэння харавых калектываў, нейкіх новых формаў практыкі такой рэлігійнай, нейкіх іконаў, свайго нейкага новага стылю, дзе ў свабодзе мы можам, паглядзіце, вот калі беларусы раптам, нават праваслаўныя беларусы апынаюцца ў прасторы свабоднай краіны, у нас з'яўляецца беларускамоўны прыход у Вільню, у нас з'яўляецца беларускамоўны прыход у Варшаве, у нас з'яўляецца беларускамоўны прыход у Парыжы. Раптам людзі, калі ў іх ёсць магчымасць выбіраць і ёсць магчымасць штосьці рабіць, яны выбіраюць маліцца па-беларуску, так? Але, на жаль, для таго, каб гэта рабіць, патрэбна сапраўды вялікая праца. Патрэбная такая фінансавая падтрымка, патрэбныя людзі, якія будуць гэтым жыць, будуць укладацца, будуць пісаць гэтыя ноты, патрэбныя эксперты, якія могуць перакладаць, там ведаюць грэцкую мову, ведаюць габрэйскую мову, ведаюць там царкоўны спеў і так далей. Таму мне здаецца, што з боку дэмакратычнай супольнасці, з боку сродкаў масавай інфармацыі таксама трэба звяртаць увагу, што вось у нас ёсць царква пратэстанцкая ў Варшаве, беларуская, так? У нас ёсць цэлая сетка каталіцкіх прыходаў у Польшчы. У нас ёсць сетка ўжо праваслаўных прыходаў, і мы павінны іх таксама бачыць, павінны пра іх паказваць іх поспехі, іх нейкія праблемы. І думаю, што было б вельмі добра, каб нашы беларусы прыходзілі на пасхальныя богаслужэнні. Вот будзе зараз заходняя Вялікдзень, так? Прыходзьце ўсе, нават калі вы, можа, сёння яшчэ не верыце у Бога, не верыце ў воскресенне Христова, ну, прыйдзіце на богаслужэнне і падтрымайце тых беларусаў, якія спрабуюць будаваць беларускую супольнасць хрысціянскую за мяжой. Калі будзе праваслаўная Пасха, нават калі вы не верыце, пакуль
пакуль у воскресенье Христова. Прыходзьце у Парыжы, у Варшаве, у Вільні, падтрымайце беларусаў, паспявайце разам з імі, падтрымайце вось гэты іх імпэт і жаданне будаваць гэтую супольнасць. Я могу толькі так запрасіць, давайте все будем разам адзін аднаго падтрымліваць, адзін аднаго заўважаць, адзін адному як бы хваліць, калі робіцца нешта добрае. Так, трымаемся разам, паважаныя беларусы, сябры, карыстаючыся момантам разам з Натальяй. Упэўнена, што Наталья далучаецца. Віншуем усіх вернікаў з надыходзячымі святамі, з Вялікднём. Я хочу сказаць, што вы не пераключайцеся. Крыху больш, чым праз гадзінку да нас праз Zoom падключыцца Зміцер Гурневіч з Радыё Свабода, за якім мы паразмаўляем, міласэрдна паразмаўляем пра добрых рускіх, пра гэты феномен, пра стаўленне да гэтых людзей, хто яны нам, сябры, ворагі. Мы ўжо чакаем, што вы падрыхтавалі мешок бульбы, якой нас, магчыма, закідаеце, але ўсё роўна заставайцеся з намі. Я нагадаю, што сёння ў нас у гасцях была тэалагіня і праваабаронца Наталья Васілевіч, з якой мы гаварылі пра ануляванне пашпартоў былых палітвязняў. Я думаю, што мы вельмі класна разабралі гэтую тэму і будзем сачыць за ёй і за развіццём тых падзеяў, якія наступствы, якія можа пацягнуць, і спадзяюся, нейкія рашэнні будуць прынятыя. Таксама мы абмеркавалі ціск на рэлігійныя ініцыятывы, ролю царквы ў сучасных палітычных працэсах. Дзякуй вам, Наталья, што былі з намі. Для вас працавала Марыся Вайтовіч.